Прывітанне, дарагі сябра! Ты гатовы да новай вандроўкі? Сёння мы пазнаёмімся з прыгажунямі-стракозамі, жыхарамі азёраў і рэк. Часцей за ўсё можна пабачыць, як стракозы кружацца над вадой стаячых вадаёмаў ці па зарослых берагах спакойных рэчак. Мяркую, ты хоць адзін раз, але бачыў прыгажуню з блакітнымі крыльцамі. Гэта страказа з вельмі прывабнай назвай – прыгажуня дзяўчына. Яна сапраўды вельмі прыгожая. Крыльцы яе пераліваюцца сінім колерам і зіхочуць на сонейку. Вельмі рэдкая страказа – гэта дзетка жаўтаногі. Ён любіць спакойныя, ціхія месцы, такія як рэчкі з павольнай плынню. Абірае сабе травінку і сядзіць на ёй, дэманструючы свае жаўтавата-чорныя ўбранні. На першы погляд можа здацца, што стракозы вельмі спакойныя і міралюбівыя насякомыя. Але ці ведаў ты, што на самай справе яны сапраўдныя драпежнікі, да таго ж і вельмі пражэрлівыя. Напрыклад, страказа карамысла за гадзіну можа спаймаць і з'есці каля 40 мышак, камароў ды мух. Да таго, як ператварыцца ў статную прыгажуню, страказа нейкі час развіваецца ў вадзе ў выглядзе лярвы. Лярвы яшчэ больш пражэрлівыя, чым дарослыя стракозы. Сёння мы падзяліліся на цудоўны і вельмі прыгожы свет стракоз, а ў наступны раз цябе чакае чарговая неверагодная прыгода.